Вялікі пост это такі час, калі чалавек можа да сябе прыслухацца, але перадусім прыслухацца да Бога, который прамаўляе да кожнага з нас, асабліва ў вялікім посце. Эта рэкалекцыя будет называцца постмен, не таму, што мы ўсе будзем постныя мэны і сумныя хадзіць, а таму, што постмен па-ангельску это паштальён. Такая невялікая інтрыга, таму што і я, і отец Сергей, который хаваецца там по другі бок камеры, будзем такімі паштальёнамі, которые на это вялікі пост принесут вам 7 листов, которые Бог сховал у Святым Писании, в опошней книге Святого Писания, которая называется «Апокалипса» Святого Яна. Навертанне, любоў, грэх, вернасць. Гэтыя словы, здаецца, страцілі значэнне, так часта мы іх чуем, у касцёле таксама вельмі часта іх чуем. І, можа, нават не ўспрымаем. Бог праз простыя, розныя, часамі нават шакуючыя вобразы хоча дастукацца да нашых сэрцаў, схаваў усё гэта ў гэтых 7 лістах, которые кіруе да касцёла, каб мы праз гэты кароткі час 7 тыдняў у нашых рэкалекцыях маглі дакрануцца да істотнага, дакрануцца да яго любові, да таго, што нам хоча перадаць. Святы Ян у ссылцы на востраве Патмас падчас малітвы бачыць незвычайнае відовішча. Ён бачыць Пана Езуса, который у сваёй хвале прахаджваецца паміж 7 залатымі свечнікамі і трымае ў руках 7 зорак. Гэтыя 7 свечнікаў сімвалізуюць 7 касцёлаў, 7 першых хрысціянскіх супольнасцяў, і Пан Езус да кожнай з іх кіруе свае словы, кіруе да кожнай з іх ліст праз Святога Яна, который іх запісвае. І першая супольнасць – это супольнасць хрысціянаў у Эфезе. Эфес – вялікі горад у Сярэдняй Азіі, і ў гэтым горадзе хрысціянам было асабліва небяспечна. Чаму? Таму што, па-першае, яго жыхары абагаўлялі Цэзара, па-другое, это быў вялікі аплот магіі на той час, а па-трэцяе, там працавалі таксама Николаиты, такая секта, которая своим гностыцкімі падыходамі пужала наватайцоў касцёла. І да гэтых людзей Езус звяртаецца: я ведаю, што змагаецеся, я ведаю, што вы дзеля мяне стараецеся, ведаю, што вы верныя, ведаю, што не прымаеце вы усіх ілжывых навук, а нават, што вы прапоўваеце апостолу, который да вас прыходзіць, пасланніку, который да вас прыходзіць, але адышлі вы ад сваёй першай любові. Заўважце, Езус ведае, з чым чалавек змагаецца. Езус ведае і шануе яго прагненне праўды, але Езус таксама разумее адну рэч, што калі не будзе ў нас любові, калі не будзе вяртання да каранёў, да таго, адкуль мы выйшлі, да гэтага моманту спаткання з Хрыстом першы раз, тады, калі мы адчулі усю моц яго Евангелія, ні праўда, которую пазнаем розумам, ні нейкія іншыя рэчы, за которые курчава трымаемся ў касцёле, не будуць здольныя нас прывесці да паўнаты адносін з Богам. Можа, вакол нас гэты пейзаж не збыт захапляльны, ні адзін мастак бы не зацікавіўся, каб яго увекавечыць у сваім палатне, але праз нейкі час думаю, што гэты краябраз будзе радаваць нашае вока. І гэта як нішто падыходзіць да апісання таго, што Езус хоча сказаць нам у лісце да Эфезіян. Таму што кажа, калі не навернешся, то бок калі не зменіш свайго мыслення, я развалю гэтыя падсвечнікі. Гэты падсвечнік, гэта сімвал гэтай супольнасці эфескай. Бог кажа, калі не будзе змены мыслення, можа быць у твоім жыцці сітуацыя того, што давяду твоё жыццё вось да такого стану, такого краябразу, не таму, каб цябе пакрыўдзіць, і не таму, каб цябе пакараць, а для таго, каб гэта было месцам будовы твайго лепшага жыцця, каб нанова збудаваць твоё жыццё.
Пераможцы аўтар лісту да Эфезян абяцае плод з дрэва жыцця. Ведаем, што такое дрэва расцвіло ў раі, але таксама расквітла яно на пэўнай гары, которая называецца Галгофа. І гэтым плодам ни много ни мало з'яўляецца сам Христос. Это яго цела як найвялікшы, найсмачнейшы, найфайнейшы плод, который дае жыццё. Таму калі пойдзем гэтым шляхам, разам з тымі, да каго звяртаецца Бог праз гэты першы ліст з апакаліпсісу, калі будзем старацца адкінуць усе свае божкі, адкінуць усе тое, што нас аддаляе ад жывога сапраўднага збаўцы, тады зможам напрыканцы гэтага шляху спаткацца менавіта з ім. І гэта ёсць сэнс навяртання. Спатканне, асабістае спатканне з Христом, который ўсё расстаўляе на свае месцы, который надае жыццю чалавека смак, надае жыццю чалавека колер, надае жыццю чалавека сэнс. Что мы для себе можем взять с этого послания Иисуса до Эфеса? Ну, здаецца, 2000 год тому писалася, и сучасному человеку ничего не даст. А помыляетесь. Першае, Иисус скажет, что дзякуючы вернасці, дзякуючы пошукам праўды, можам дайсці до того, што усвядомім сабе важнасць адносін з ім. Але гэтыя адносіны будуюцца на тым, што мы сапраўды будзем змяняць наше мысленне. Потому што навяртанне, даслоўна па-грэцку, значыць перамена свайго мыслення. Калі будзем змяняцца ўнутры, калі наше сэрца будзе змяняцца, то будзем вяртацца да моманту нашай гісторыі з Христом. І тады ніякае палвахвальства, ніякія паўпраўды не будуць перашкодаю на нашым шляху да любові з ім.